Ну, конечно, трэба рыхтаваць саломку, жнівень. Падрыхтаваць яе, там трошкі асвятліць, можа падфарбаваць, падтаніраваць. Вось, каб атрымаць розныя адценні саломкі. Ну, потым прыдумаць, конечно ж, эскіз нейкі. А можна ўзяць проста нейкую працу, якая спадабалася, якая ўжо ёсць на сённяшні дзень, і пачаць працу. Саломка падказала чалавеку не толькі ідэю пляцення. Яна стала матэрыялам для своеасаблівага жывапісу. Мастацтвам гэтым авалодалі найперш сялянкі, якія аздобілі сваё жытло дыванамі з выкладзенымі саломкай узорамі. Відаць, ну, гэта ж людзі, конечно, якія не малі адукацыі, яны проста заўважылі, што вельмі кантрасна глядзіцца салома на чорным фоне. Вось, і бралі звычайнае шэрае палатно, фарбавалі яго ў чорны колер, клалі на яго салому, яна зіхацела, яна пералівалася. Таму што ў саломкі такія выдатныя якасці, яна як перлінка такая, вось у яе ёсць, свет падае, яна як бы адлюстроўвае гэта святло. Вось этой прыгожай якасці, каб яна была проста матавая, нецікавая, дык хто б з яе што рабіў. Ну, калі сёння я, напрыклад, раблю нейкі накід, так асабліва вялікіх эскізаў я не раблю, астатнє ў мяне ў галаве, то звычайная вясковая жанчына, які ж эскіз яна магла зрабіць. Яна проста гэта бачыла, і ў галаве гэта было. І яна пачынала працаваць, ну, можа, там нейкія головачкам нейкія накіды ўсё ж такі рабіліся, але мне здаецца, што я думаю, што хутчэй за ўсё проста гэта ўсё было ў галаве. Так як і ткачыха садзілася ткаць, хіба яна нешта там малявала сабе? Яна ткала проста, і ўсё гэта было ў галаве закладзена, як той камп'ютар. Так і майстрыха, якая рабіла дыван з салом, я думаю, што ж самае. Выразала кветачкі, ну, шаблоны, можа, і былі, таму што складана адразу выразаць там нешта, але ж і мы карыстаемся шаблонамі, гэта вельмі зручна. Яшчэ стагоддзя назад дываны, створаныя такім спосабам, былі вельмі распаўсюджаны на поўдні Міншчыны. І ў гэтым ёсць нейкая таямніца. Чаму менавіта тут узнікла традыцыя, што стала адметнасцю нацыянальнай культуры Беларусі? Можа, у Беларусі тут, у гэтым рэгіёне, жывуць менавіта такія людзі, якія заўважылі якасці саломкі, такія незвычайныя, дарэчы, вельмі такія прыгожыя. Ну, потым яшчэ нешта там здарылася, можа, душа трошкі іншая, можа, я не ведаю, як яшчэ сказаць. Ну, гэта ж, мабыць, прыдумаў адзін чалавек спачатку, а потым гэта ўжо пачало распаўсюджвацца. Значыць, гэты чалавек быў творчы, натхнёны. Нешта такое адбылося, можа, у яго душы, што ён раптам захацеў стварыць цуд, упрыгожыць сваё жытло. З'явіліся фарбавальнікі анілінавыя, яны потым пачалі іх фарбаваць і спалучаць і натуральны колер, і фарбованы, і, дарэчы, карысталіся, калі сёння ў мяне ёсць клей, вельмі добры такі, які зручны, такі в яго добрай якасці, то раней жа карысталіся, проста рабілі клей з звычайнай мукі. Ось, той ж каласок змалолі, атрымалася мука, і тут же тую саломку наклеілі на паперку, выразалі нажнічкамі, прычым дэкоры былі такія прыгожыя, кветкавыя. То, што майстрыха бачыла там на полі, недзе вакол сябе, яна, конечно ж, тое старалася і зрабіць у сваёй працы, каб яно іх адразіць гэта. Вось, канешне, калі параўнаць з ткацтвам, там, конечно, шмат яркіх колераў, асабліва пасляваенныя часы. Я думаю, што гэта зразумела, таму што час такі цяжкі перажылі, і хацелася свята для душы. І таму пачалі фарбаваць вот такімі яркімі колерамі, каб упрыгожыць сваё жыццё, убачыць нешта прыгожае, нешта станоўчае. Таму што хапала ж усяго ўсякага. І хацелася, конечно, нейкага свята. Малюнкі такіх дываноў ніколі не паўтараюцца, нават калі кветкі да лісточкі робяцца па аднаму і таму ж шаблону. Бо гэта своеасаблівы сплаў энергіі чалавека і матэрыяла, які не ёсць нешта застылае. Так было на вытоку, так ёсць і зараз. Салома гэта вельмі сонечны, вельмі прыгожы матэрыял. Той, які, это працяг от таго жыцця, каласок з'явіўся, вырас, зерніткам узялі, зрабілі з яго хлеб. Саломка, здаецца, што там саломка? А яна таксама мае працяг, вось у нашых творах. Мы яе ўзялі ў ручкі, разгладзілі, там, папесцілі, там, колькі разоў, уяўляеце, мне трэба ўзяць саломінку ў руку, каб зрабіць нешта. Вось, колькі яна энергіі ад мяне атрымлівае, гэта саломка. Вось.
І знову ж яна і мяне так само падпітвае, дае моц, дае магчымасць адчуваць сябе ось майстрам. Сёння ў мастацтве вырабу дываноў з'явіліся новыя сюжэты і новыя фарматы. Але ўсё істотнае засталося. У прынцыпе навучання гэтаму майстэрству, у жаданні паразумецца з матэрыялам і да яго прыгажосці дадаць шчырасць сваіх памкненняў. Можа, трэба мець нейкае адчуванне, вось я ж кажу, цягнуцца да прыгажосці. А, канешне, лепш за ўсё перадаваць гэта рамяство з рук у рукі, як было і раней. Майстар як вучыў, ён браў падмастер'е, які выконваў пэўную колькасць прац, там па ўзорах, там вучыўся ту ж салому нарыхтаваць, трэба было там нешта замясіць, зрабіць, потым да працы прыступаў, і потым ужо праз пэўную колькасць гадоў чалавек ужо атрымліваў права нешта зрабіць сам. Вось тады ён пачынаў, тады ён толькі станавіўся майстрам. Так і тут. Любую працу пачынаеш з простага, з элементарнага. І потым ужо, калі ты адчуваеш, што твая душа да гэтага горнецца, што гэта трэба рабіць табе, калі ты без гэтага не можаш жыць, дык, канешне, тады і майстар станеш. Ведаеце, калі дзеці прыходзяць, пачынаюць працаваць, от першая праца, яны, напрыклад, у мяне кветку плятуць салому, як яны яе зробяць, і потым хочацца панюхаць, яна ім так пахне. Ось, праца зроблена сваімі рукамі. А потым ужо далей больш, там нейкія больш складаныя працы пашлі, і гэта ж, ведаеце, вельмі добра, і як бы чалавек сам падымаецца над сваімі нейкімі, я б сказала так, комплексамі, як цяпер кажуць. Калі ён зрабіў адну працу, ён раптам пачынае верыць у тое, што ён нешта можа зрабіць сам. Мы ж прызвычаіліся сёння, што ўсё у нас гатовае, там нават іншы раз думаць не трэба. А тут і падумаць трэба, як гэта зрабіць, як саломку падабраць. Таму што нашы дываны, яны ўсе свецяцца прыгожыя, таму што у нас ёсць свой сакрэт, як падабраць саломку. Салома мае вельмі шмат такіх розных якасцей, якія трэба разгледзець. І я вось заўважыла, што калі раней сажнеш салому, яна будзе зялёненькая. Гэта вельмі прыгожа і вельмі добра, калі нешта робіш, там ужываць эту зялёную саломку. Трошкі пазней яна будзе ўжо іншага адцення. І таму я яе нарыхтоўваю з такімі этапамі. Канешне, асноўны этап – это ліпень, месяц перад самым жнівом. Калі яна яшчэ не зусім выспеў колас, а вось трошачкі ён такі, як недазрэлы. Вось у гэты час я яе нарыхтоўваю, жанаю сярпом, сажуся, адрэзаю каласочкі, каб снапкі былі лёгкія, і пачынаю яе сушыць. Разглядаючы працы нашай гераіні і яе вучняў, мы заўважылі адну асаблівасць. Тут амаль няма мяжы паміж рознымі тэхнікамі, і ў адной рэчы можа спалучацца традыцыя вырабу дываноў і аб'ёмнага пляцення. Проста, ведаеце, я вельмі люблю саломку. Люблю гэты матэрыял за ўсе яго якасці, і я валодаю ўсімі тэхнікамі, якія саломы, там інкрустацыя, аплікацыя, пляценне. І ўсяму гэтаму вучылася паступова, і люблю плесці. Таму што ёсць хвілінка, там, паўгадзінкі. Сядзеш, зробіш нешта, там, нейкія там пацаркі, нейкія там яшчэ лісцікі. Больш часу, значыць, можа, сядзеш, аплікацыю якую зробіш. Мне саломка, не надоедае. Я заўсёды рада сесці і папрацаваць. І нават іншы раз адчуваю, што, можа, ўжо трэба было бы адпачыць. Мне хочацца яшчэ займацца, хочацца зрабіць нешта. Шмат я прац зрабіла. За той час, што я працую, не ведаю нават і колькасці, таму што і нават спляцеш там і брожачку якую-небудзь, ці там вяночак. Гэта ўсё роўна праца, якую укладзена моя, так сказать, энергія, моя праца. Таму, як бы, я мяняю. Я нават калі з дзецьмі працую, дык яны выконваюць тую працу, якая ім падабаецца, якую ім хочацца зрабіць у даны момант. Ці аплікацыю, ці пляценне. Спосабы паразумення чалавека і матэрыяла ёсць у кожнага народа. Саломку сёння называюць своеасаблівым феноменам культуры беларусаў. У еднасці з гэтым матэрыялам ёсць тая глыбіня, што стала амаль што нацыянальнай адметнасцю. Здаецца, што мы ўсе аднолькавыя. На самай справе, нешта ж паспрыяла, можа, характар наш беларускі. Здаецца, што колькі б там не было праблем розных, наша
наша краіна столькі зведала, а ось усё роўна за тую душу, якая ёсць у чалавека, і нельга растаптаць, і нельга... Яна проста кожны раз адражаецца па-новаму. Ведаеце, народы ўсе плялі і вырабляліся ў асноўным рэчы культавага характара, брадавага. А вось мы, беларусы, узялі гэта і пачалі гэта развіваць. І развілі да такога мастацкага ўзроўня, што гэта ўжо не проста рэчы, а мастацкія, высокамастацкія рэчы. Проста творы мастацтва. Саломка нібы абірае тых, з кім можна рухацца наперад. І шчодра дзеліцца сваёй цеплынёй, энергіяй росту, каб стаць знаёмым і незнаёмым, проста нескладаным, усім тым, што завецца духоўнай еднасцю чалавека і матэрыяла. Ведаеце, мне яшчэ раз здаецца, ну што яшчэ можна зрабіць этой вот саломы? І кожны раз я адкрываю яе нанава, і кожны раз я нешта знаходжу, і плана ў мяне, ну, калі дасць Бог буду жыва-здарова, конечно, я нешта буду рабіць, у мяне ёсць яшчэ задумкі, ёсць ідэі, на якіх проста не хапае часу. Я буду працаваць і буду рабіць, пакуль буду мець, так сказаць, ну, сілы, пакуль, ну, жаданні ў мяне яшчэ, ну, просто я не магу ўжо без саломы ніяк. Атрымліваю ад гэтага больш нематэрыяльных нейкіх, а менавіта вось тая, як это лепш сказаць, ну, гэта моя, задумалася, гэта духоўнае напаўненне майго жыцця, можа так нават сказаць. Потому что, ну, гэта приносіць вялікае задавальненне, это маё шчасце, гэта маё жыццё, ну, што яшчэ сказаць. Это то, чым я жыву сёння, што дапамагае мне жыць, і што дапамагло мне адбыцца як чалавеку, як майстру. Ось. Таму люблю салому так. І хачу, каб дзеці займаліся ёй.